Для нас гэты дзень гэта дзень незалежнасці, дзень волі, дзень свабоды. Знаешь, мне кажется, белорусы уже достойны, конечно, праздновать все вместе этот день. И очень хочется, чтобы Беларусь стала вольной. Мы столько настрадались, натерпелись, и внутри страны сейчас то, что творится. И в эмиграции всем сложно. И сегодня еще кое-кто назначил себе праздник. На самом деле, мне кажется, это такой его позор назначить инаугурацию на День воли. Это мой пашпарт. Это посвящение депутата Верховного Совета 12-го скликання, депутата незалежности. И я был сярод тых счастливцев, яким выпаў лёс прымаць дэкларацыю аб незалежнасці Беларусі, прыдаваць ёй сілу моц канстытуцыйнага закона. Таму для мяне гэта не проста свята, а свята ў квадраце, ў кубе, як заўгодна. Гэта маё, гэта тое, што ў маім сэрцы, ў маім душы, таму усіх са святам. Жыве Беларусь! Беларус, гэта не пусты гук. Это наши политвязни современные и с времен БНР. Мы показываем, что яшчэ з тых часоў да сённяшняга часу все мы рэпрэсіраваныя, мы зараз. І чаму жоўты цвет? Таму што ў турмах зараз людзі носяць вот такія жоўтыя біркі. В любовных муках мы адродзім жыццё рэспублікі сваёй. Тое, што наша дзяржаўнасць фармальна адбылася, але дасюль яна толькі на паперы існуе. І улічваючы сённяшні стан рэчаў, я думаю, што прага да волі – гэта асноўны чыннік таго, каб все ж таки беларуская дзяржаўнасць адбылася не толькі на паперы. Гэта нешта ад душы, понимаете? Гэта пра тое, што чалавек павінен быць свабодны, у яго павінна быць свае думкі, і ён павінен выказваць гэта, сваю пазіцыю і не маўчаць. Таму, напэўна, для мяне гэты дзень важны. У моманты, калі мне цяжка, калі мне здаецца, што ўсё, я больш не магу, я проста ставлю сябе на месца людзей, якія ў турмах, якія чакаюць нас. Яны вераць у нас. Я думаю, што не ўсведамляюць сябе, як гэта можна стаміцца, калі людзі ў турмах. Як написал мой муж Сергей однойче с турмы, я однажды узнал, что есть те, кто устал. Мне представить легко, как же вам тяжело. То бок с таким сарказмом, что людей катуюць, там люди помирают, а нам тяжко. І вельмі шмат думаю, ведаеце, зараз, што вось кажуць, беларусы стаміліся, ўжо 5 год прошло. А ў турмах не стаміліся, у турмах не хочуць на волю, а мы за іх адказныя. Мы ўзялі адказнасць за гэтых людзей, і таму не маем права стаміцца, не маем права апусціць рукі і толькі ісці наперад. І таму моцы шукайце тых людзей, якія з такой жа энергіяй працуюць на карысць Беларусі, на карысць незалежнасці, і яднайцеся з імі. Я желаю белорусам, буду в камеру говорить, не опускать руки. Я желаю белорусам бороться до последнего, держаться до последнего, верить. Может быть, это смешно, но вера помогает. Вера помогает в самые сложные дни, в самые черные дни. Можно бесконечно пробивать днище, но когда-нибудь все-таки мы доберемся до того дна, когда нас просто начнет уже поднимать вверх. Мы все равно победим. Диктатура не вечна, режим Лукашенко не вечный. И все горе, которое сейчас испытывает Беларусь, оно тоже конечно.